Сябры, вітанкі з Дортмунда. Гэта цэнтр рурскага рэгіёна і галоўная мэта візіта ў гэты горад – футбол. Тут гуляе дортмундская Барусія, і сёння будзе легендарная жоўтая сцяна і неверагодная футбольная атмасфера. А яшчэ будзе трошкі пра піва і непасрэдна пра сам горад. Пагналі! Пачнём з піва. І вось тут за маёю спіною знаходзіцца былая браварня, называецца яна Уніон, але цяпер гэтая браварня ўжо перароблена пад сучасны цэнтр, мастацкі, культурны. Зараз зойдзем, паглядзім, што там увогуле адбываецца ўнутры. На першы погляд, гэта вельмі крутая прастора, 7 паверхаў, паўсюль нейкія выставы і для дзяцей, і для дарослых. Ну, па адчуваннях тут можна завіснуць мінімум на дзень. Але часу мала, хутка футбол, таму зараз асноўная мэта падняцца на тэрасу, на даху і убачыць від зверху. І вось тут, з відам на цэнтральную частку горада, напэўна, трэба трошки расказаць, што такое рурскі рэгіён. Гэта ў цэлым вялізная агламерацыя, якая ўваходзіць Дортмунд, Гельзенкірхен, Эссен, Дуйсбург, ну, карацей кажучы, все вось гарады навокал. Тут здабывалі сталь, вугаль, і гэта быў індустрыяльны рэгіён Нямецчыны. Падчас Другой сусветнай вайны Дортмунд моцна пацярпеў, ён быў разбураны, тут яшчэ засталіся трошачкі гістарычныя будынкі, там недзе віднеецца царква 13 стагоддзя, стары маркет, нейкія пахвэркавыя дамы, але гэта зусім мізэрна. Вось, ён быў адбудаваны наноў, збольшага тут засталіся навабуды. Зараз у горадзе шмат дзе на месцы былых заводаў з'явіліся культурныя прасторы. Цяпер спусцімся назад у горад. Цэнтральная плошча, браварня, ідзе падрыхтоўка да матча. Пакуль не пачаўся матч, раскажу трошачкі пра стадыён. Стадыён Барусіі – гэта самы вялікі стадыён Нямецчыны. Ён умяшчае 81 000 чалавек. І гэта 5-й стадыён па ўмяшчальнасці ў Еўропе. Значыць, першы факт. Другі факт. Вось гэта жоўтая сцяна. Пакуль яна не зусім жоўтая, але тут стаячыя месцы і тут 25 000 кінотеатраў будзе праз літаральна 30 хвілін. Што яшчэ вам расказаць? Раскажу пра гісторыю клуба. Клуб быў заснаваны ў 1909 годзе, і якая там была гісторыя? Значыць, былі хлопцы, яны былі там у царкве, гулялі ў футбол, але ксёндз не любіў футбол, лічыў, што гэта нейкая лухта, і ўвогуле гэта грэшная справа гуляць у футбол. Ну, хлопцы вырашылі, ладно, раз так, яны сабраліся ў піўной і вырашылі стварыць свой футбольны клуб. Значит, калі думали про назву гэтага клуба, там на сцяне висела, значит, такая реклама Барусія Брауэрай, то бок браварня Барусія, яны кажуць, давайте назовем это Барусія. І яшчэ, дарэчы, адна цікавостка, што Барусія гэта у перакладзе з лацінскай Прусія. Вось такі вось атрымаўся патрыятычны клуб, але насамрэч проста названы ў гонар піва. Цяпер чакаем, калі пацягнуцца людзі і пачнецца футбол.
они были значно болей. Фан-сектор, да, вялікий, але ну, з них там активная группа, 5 не спевают, остальные сидят, стоят, звездят футбол. Ось. В целом людей шмат, але атмосфера могла быть, конечно, и живее. А тим часом Хайденхайм забиває другий гол і вже веде 2-1. Боруссия перемогла 3-2. Я бы хотел бы вам сказать, что прям вау, супер, было невероятно. Подматывать не буду, потому что было классно. Фан-сектор, вот эти вот там 5000 человек, які співали прям топ. Остатнє, ну, мне мои шиканні просто завышены, а як ви ведаєте, мои шиканні это мои проблемы. Тому... Ладно, в любом выпадку, поставьте подобайку к этому видео, подписывайтесь на канал и до новых подорожек.